журналистки Белсату Катерина Андреева и Дарья Чульцова стали лауреатками Лейпцигской премии за свободу медиа. Мы віншуем наших отважных коллежанок и вельми их чакаем на свободе. Это программа Белсат Зум. Меня зовут Виталь Бабин. И вот что вас чакае у сённяшнім нашем выдании. Историчный момент. Это была очень теплая встреча. Сустрэча Святланы Тихановской с президентом Злучаных Штатов Джо Байденом. Запомнится усім, яна будзе ўплываць на працэс беларуска-расійскіх адносін. Наступны прыпынак Каліфорнія. На жаль, таксама гэта будзе вельмі ўсё сцісла, хутка. Вось, ну, але я спадзяюся, што атрымаецца вельмі годна, і мы вельмі рыхтаваліся ўжо 3 тыдні да гэтага. Гістарычная сустрэча Святланы Тихановскай з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Джо Байденом у Белым доме. Мы працягваем сачыць за візітам дэмакратычнай лідаркі ў ЗША, і ўжо цяпер слова нашаму журналісту Сергею Падсасоннаму. Сан-Франциско – город вечнага ветру і туманоў спадарства. Сюды Святлана Тихановская мелася прыляцець у сераду раніцай, але усе планы візіту рэзка і кардынальна змяніліся, бо паступіў сігнал з Белага дому і трэба было накіравацца з Нью-Йорку ў Вашынгтон. Сустрэча з Джо Байденам, якой чакалі, адбылася ўсё ж такі. Прэзідэнт Злучаных Штатаў прыняў Святлану Тихановскую, і гэтая сустрэча працягвалася каля 15 хвілінаў. Як гаварыла сама Святлана Тихановская, я тут не адна, са мной 36 тысяч беларусаў, якія прайшлі праз арышты і катаванні, 10 з якіх загінулі. Дарадца Святланы Тихановскай у міжнароднай палітыцы Франак Вячорка гаварыў пра тое, што Святлану Тихановскую прымалі як нацыянальнага лідара адпаведна усім тым пунктам пратаколу, як гэта і належыць адбывацца у такіх сітуацыях. Пры гэтым сустрэча адбывалася ў пакоі Рузвельта каля авальнага кабінету ў крыле Белага дому, дзе працуе прэзідэнт Байден. Спадарства, гэта унікальны і гістарычны візіт. Больш за тое, другі раз за тыдзень Святлана Тихановская наведала Белы дом. Яшчэ ніводзін лідар Беларусі ніколі не наведваў Белы дом у такіх акалічнасцях і таксама у такім прамежку часу. Святлана Тихановская змяніла свае планы тут, у Каліфорніі, у Сан-Франциско. Гэта азначае, што графік крышачку змяняецца, робіцца яшчэ больш напружаным, але тым не менш яна прыбыла сюды са спазненнем у сераду вечарам і таксама каментавала адразу пасля выйсця з Белага дому, пасля сустрэчы з Джо Байденом, тое, што там адбывалася. Это ваш второй визит за последние 7 дней в Белый дом. Не часто можно видеть такое среди иностранных лидеров. Удалось встретиться с Байденом? Да, я встретилась с президентом Соединенных Штатов Америки. А о чем удалось договориться? Какой была встреча? Сколько вы времени провели в переговорах? Вы знаете, насколько плотное расписание у президента Байдена. Времени мы провели вместе немного, порядка 15 минут, но это была очень теплая встреча. Я увидела человека, которому не безразлично, что происходит в Беларуси. И я донесла до господина президента наши месседжи о том, что в Беларуси борьба не геополитическая. Это наша борьба против насилия, против беззакония. О том, что у нас одни ценности. И я уезжаю из Белого дома с уверенностью в том, что США будет с белорусами и сейчас, и потом, после новых выборов. Конкретно что-то президент Байден пообещал? Executive order, поддержку со стороны законодателей, поддержку со стороны Совета по национальной безопасности. С чем вы уезжаете из Белого дома сегодня? Я уезжаю с уверенностью, что все то, что мы проговаривали с советниками господина Байдена, с его представителями, будет выполнено.
Як памятаем, спадарства, прэзідэнт Джо Байден чакалі гэтай сустрэчы з ім на мінулым тыдні, але яна не адбылася, калі Святлана Ціхановская была ў Вашынгтоне. І гэта выклікала таксама вялікую крытыку, у тым ліку прадстаўнікоў беларускай дыаспары, якія накіравалі свае лісты незадаволення ў Белы дом. Гэта былі сотні такіх лістоў. Людзі чакалі сустрэчы, таксама пра гэта гаварылі амерыканскія журналісты, писали незалежные выданні, что таксама давала такі момант, что ўсё ж таки варта было сустрэцца. І такое рашэнне было прынятае, якое вітаецца з вялікім энтузіазмам і з боку беларусаў у Беларусі, і з боку дыяспары. І мы таксама тут ужо у Сан-Франциско, дзе Святлана Ціхановская распачынае свой візіт і працягвае сваё амерыканскае падарожжа, размаўляем з мясцовымі актывістамі і прадстаўнікамі дыяспары. У Каліфорніі размаўляем з прадстаўніцай народнага антыкрызіснага ўправлення Святлана Хілько. Вітаю, Святлана. Напэўна, сёння даходзіць да ўсёй Беларусі абсалютна радасная навіна, прыём Святланы Ціхановскай у Белым доме. Так, это просто невероятное событие. Мы сегодня здесь все счастливы. Я думаю, что это и так, и без того приятно, что Светлана приезжает к нам, и мы один из городов, которые будут иметь честь принимать ее. Но после сегодняшней встречи с Байденом, конечно, дух диаспоры поднялся еще выше, чем он был до этого. Мы очень ждем встречи, готовимся тщательно и счастливы, что ее встреча с Байденом сегодня произошла. Я думаю, это знаковое событие. Это показывает, что белорусы сделали свой выбор, белорусы доверяют представлять их интересы за рубежом именно Светлане, и этот выбор признан всем миром. Вот это очень важно. Гучалі такія галасы спачатку, што не прыняў Байден дрэнна. Зараз прыняў Байден, пачынаюцца розныя галасы, што то мала гэтае спатканне цягнулася, то яшчэ штосьці не так. Што адказаць гэтым усім людзям, якіх ніколі не задаволіш па сутнасці? Ой, я не знаю, можно ли это говорить в эфир, но сегодня вот очень был искрометный пост в одной из соцсетей, когда кто-то написал, ну чем же теперь люди будут недовольны? И был комментарий, что ну нет Зенона на фотографии. Вот понимаете, какие-то вещи, к чему придраться, люди найдут всегда, да? Нет того, нет сего, не сделали это, не сделали то. Когда-то, когда мы начинали здесь диаспорой писать петиции к своим конгрессменам, нам тоже говорили, ну что вы занимаетесь какой-то ерундой? Вот город Сан-Франциско принял еще до акта о демократии по всем штатам, был принят здесь именно локальный местный акт в поддержку диаспоры белорусов в Сан-Франциско. Ну что это вот, ну, какое это отношение имеет к Беларуси? Потом мы писали петиции, тоже мы слышали много каких-то, ну в основном я думаю, что это или от троллей идет, или от кого-то, потому что я вот не знаю реальных людей, которые не поддерживали бы здесь диаспору. Они говорили, что ну зачем это писать, это никому не нужно. А сейчас получается вот эти все маленькие шаги, каждое письмо, которое каждый белорус диаспоры написал своему конгрессмену, каждая петиция, которую мы подписали, каждый этот маленький шаг привел к этой большой встрече. Потому что без этой поддержки народа, конечно же, не было бы встречи с мировым лидером. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Многім падаецца, што гэта нешта, што знаходзіцца дзесьці бліжэй да Беларусі, але тут, ну, у далёкай крышку ад Беларусі, Каліфорніі таксама ёсць вы тут, ёсць народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Што вы тут робіце, чым займаецеся? Если в рамках Народного антикризисного управления, то я занималась созданием реформы органов внутренних дел вместе со своей группой реформирования. То есть это бывшие силовики. Я сама когда-то работала в милиции, потом в Следственном комитете, капитан в отставке. И просто потому что это то дело, которое я всегда любила, мы организовали такую группу и написали вот реформу. А здесь, именно чем я занимаюсь сейчас, я работаю в IT-сфере, тестирую автономные автомобили. И вот такой богатый, что ли, жизненный опыт, который у меня есть, он позволяет мне совершенно по разным направлениям помогать, которые НАУ интересуют. Это и экономические санкции, это и помощь в распространении каких-то петиций и обращений к конгрессменам. То есть это такой широкий круг вопросов. Я не скажу, что прям вот у меня какая-то специализация, там именно юридическая или еще какая-то. То есть я вот пожила в Беларуси, поработала там в силовых структурах. Я пожила здесь уже 7 лет, поработала совершенно в другой горизонтальной структуре, где совершенно другой принцип управления. И это все мне помогает, ну, в рамках того, что я могу, помогать своей стране и делать то, что будет полезно для НАУ. Надеюсь, что моя помощь, она
хоть какую-то свою маленькую часть я делаю. Это для меня уже важно. У працэсе гэтага адказу ў мяне з'явілася мноства пытанняў адразу. І міліцыянтка былая, і айцішніца, і эмігрантка, і нау, і гэтак далей. Вельмі шмат рознага ўсяго атрымліваецца. Калі па чарзе пра міліцыю, то адкуль увогуле з'явілася такое, што спачатку, што вы будзеце там, а потым, што сыдзеце адтуль? Я пошла в милицию, я рассказывала как-то эту историю уже, но я туда пошла так скажем, по любви. То есть я встречалась с парнем, который поступил в академию за 2 года до меня, и, собственно, для меня вот была судьба предрешена на тот момент. Это студенческая такая любовь, подростковая любовь, и, конечно, это было очень важно. Но я думаю, что и опыт моего отца повлиял. У меня папа полковник милиции в отставке, то есть он вроде бы был против, чтобы я поступала в академию, но на самом деле, мне кажется, где-то внутренне он гордился. Мне нравилось учиться, я закончила академию с красным дипломом, я поступила в магистратуру, закончила магистратуру, и я хотела поступать дальше в адъюнктуру, продолжать научную работу, может быть, преподавать в академии, но, к сожалению, этот путь не сложился по разным причинам, в том числе там были такие дискриминационные в отношении женщин причины, когда просто есть лимит набора, сколько девочек можно взять на определенный курс. Вот. И я не видела себя дальше, вот, работающей именно в РУВД, я не понимала, куда дальше должна идти моя карьера. На тот момент это уже не РУВД, уже Следственный комитет, отдел Следственного комитета. И мы решили, вот я уволилась, мой муж, он тоже милиционер и тоже сейчас айтишник, он уволился. И мы работали в гражданской сфере в Беларуси какое-то время, и потом так случилось, что мы выиграли грин-карт в лотерее, переехали сюда, и вот здесь я не могу практиковать юридические какие-то вещи, мне пришлось переучиваться в IT с нуля. Святлана Ціхановская тут у Каліфорніі не выпадкова таксама прыехала ў Сан-Францыска, бо адбудуцца вельмі важныя сустрэчы з прадстаўнікамі беларускай IT-галіны. Беларусы, вы таксама, беларускія айцішнікі вельмі вядомыя і тут і па ўсім свеце. Ці было вельмі складана арганізаваць гэтыя сустрэчы, бо ведаю, што вы маеце да гэтага таксама дачыненне? Нет, я думаю, что IT-столица, она такая, в принципе, открытая. То есть тут несложно организовывать встречи. Единственная проблема, с которой мы столкнулись, это коронавирус, и какие-то компании просто закрыты, и они сейчас даже своих работников в минимальном количестве пускают. Вот. Но, в принципе, такое желание было. Но даже если не встречается руководитель компании, какие-то белорусы работают в долине во многих компаниях, и они могут рассказать, как это устроено, или создать какие-то связи на будущее. Потому что ведь сегодня вот была такая программа когда-то, там, возвращение иммигрантов на родину или еще что-то. Сегодня, да, возвращение на родину — это хорошо и классно, но даже отсюда мы можем делать многое. Мы можем создавать те стартапы, которые работают в Беларуси, они могут получать финансирование, в том числе в Кремниевой долине. Это на сегодняшний день заблокировано просто из-за режима. То есть я прихожу, например, в свою компанию и предлагаю, мы можем отдать вот тот аутсорсинг, который сегодня идет в Румынию или в Индию или еще куда-то, в белорусские компании, потому что по квалификации вообще вопросов нет, прекрасные специалисты. И ответ очень часто нет, потому что компании не чувствуют себя в безопасности, они не уверены, что их там данные, серверы и так далее защищены на территории Беларуси. Поэтому, собственно, туда не уходят деньги из долины. А денег тут хватает, и специалисты нужны, и кадровый голод наблюдается. Поэтому я вижу очень большие перспективы, и очень хорошо, что Светлана Георгиевна будет встречаться здесь с представителями IT. А што з беларускай IT-галіной? Бо, па сутнасці, тое, што зрабіў Александр Лукашенко, гэта змусіў да выезду айцішнікаў, знішчыў тое, што будавалася на працягу апошніх гадоў. І ці атрымаецца, як вы бачыце, гэта ўсё адбудаваць, нават калі змены надыдуць вельмі хутка? Это ужасная, конечно, ситуация, то, что происходит с IT-сферой в Беларуси, и началось это, наверное, может быть, PandaDoc такой пример, когда просто за какую-то волонтерскую деятельность, за то, что люди хотели помочь тем сотрудникам, которые не хотели работать больше в милиции, уйти оттуда и выплатить за них контрактные деньги, просто вот добровольно, они были за это вот так жестоко наказаны, и, конечно, вот один такой пример, он уже уводит из страны сотни тысяч
тысячи IT-специалистов. Они уезжают. Когда ты живешь в стране, я знаю по себе как иммигрант, когда ты живешь в стране, тебя, в принципе, все устраивает, и ты не думаешь о том, что может быть по-другому. Мне кажется, что часть людей, которые уедут из Беларуси, они увидят, что да, можно жить по-другому, есть совсем другие заработки, и они не вернутся. Но белорусов в этом году объединила идея помощи стране, идея того, что мы что-то можем изменить. И когда ты вот поживешь несколько лет, и ты понимаешь, да, я материально зарабатываю, но меняю ли я мир в лучшую сторону, меняю ли я жизнь своих детей в лучшую сторону. У меня племянник в Беларуси, брат, у меня очень прочные связи, там мама живет, все мои друзья. И ты хочешь сделать что-то больше, ты хочешь отдать стране больше, чем, ну, да, ты сидишь здесь, зарабатываешь, но от этого только тебе хорошо. Хочется, чтобы было хорошо все-таки в том месте, где ты родился и вырос. І пагатым і мы тут, каб слухаць гэтыя гісторыі, і Святлана Ціханаўская таксама тут, каб зразумець, што з гэтым можна зрабіць далей. Дзякую за гэтую размову. Святлана Хілько, спадарства народнае антыкрызіснае ўпраўленне, і не толькі, як можна было пачуць. Дякую вам за сустрэчу. Арганізатарка сустрэчы з дыяспарай Святланы Ціханаўскай Надзея Нортан. Вітаю, рады бачыць не праз Zoom, а жывём. Мне таксама вельмі прыемна пазнаёміцца. Сергей. Надзея, гэтую размову меў пачынаць з іншага пытання, але здарылася тое, што здарылася. Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтам Джо Байденам, ляціць сюды не з Нью-Йорку, а з Вашынгтону. І гэта, напэўна, тое, пра што гавораць усе. Так, безумоўна, сёння гэта тэма нумар 1, гэта тое, што на ўсё мы вельмі спадзяваліся, што гэта адбудзецца тут у Злучаных Штатах, і вельмі шмат беларусаў, якім вялікі дзякуй, амерыканскіх беларусаў, якія падпісалі ліст да спадара Байдена з просьбай пра сустрэчу. І вось сёння мы прачнуліся і пачулі гэтую навіну. Учора я ведала, што нешта здарылася, і Святлана Ціханаўская скарачае візіт у Сан-Францыска да аднаго дня, але, конечно, я не ведала, што такая нагода. Ну і сёння такая фраза дня, што прычына уважительная. Вось. І, ну, я лічу, што гэта перамога. Гэта перамога, па-першае, штаба Святланы Ціханаўскай, па-другое, такой маладой, незалежнай беларускай дыпламаты. Вось. І, ну, і такая тлустая коска, я бы сказала, што у яе візіту і далейшай працы. Так што мы вельмі шчаслівы і віншуем усіх беларусаў па ўсяму свету і, конечно, саму Святлану. Гэтая навіна, безумоўна, адных вельмі радуе, іншыя аднесліся да гэтага крытычна, але не будзем у гэтага ўсё паглыбляцца. Хай з гэтым яшчэ пераначуюць, прааналізуюць, усё зробяць свае высновы. Мы спынімся на тых мерапрыемствах, якія запланаваныя. План Святланы Ціханаўскай скарочаны з 2, як кажаш, да 1 дня. Гэта азначае, што графік будзе вельмі і вельмі напружаны. Так, рацыя, і гэта адзін дзень, бо заўтра ўвечары яна ўжо злятае. Вось, наколькі я ведаю, ну, пра тое першае мерапрыемства, гэта 10:30, гэта сустрэча з беларускім тэк-кам'юніці тут у Пала-Альта, у Стэнфордзе, дзе прыйдуць айцішнікі беларускага паходжання, і прыйдзе Святлана са сваёй камандай, дзе яны будуць абмяркоўваць і, можа, запачаткуюць нейкія пэўныя цікавыя вельмі праекты на будучыню, звязаны менавіта з IT. Потым, я ведаю, што запланавана дыскусія ў Стэнфордзе. Вось. Потым, напэўна, штосьці яшчэ, я ўсяго не ведаю. Ну і, конечно, тую сустрэчу, якую чакаем вельмі мы ўсе беларусы Сан-Францыска, Сакрамента, Бэй-Эры. Гэта сустрэча з дыяспарай, якая адбудзецца заўтра о 6 гадзіне ўвечары. Вось. На жаль, таксама гэта будзе вельмі ўсё сцісла, хутка. Вось. Ну, але я спадзяюся, што атрымаецца вельмі годна, і мы вельмі рыхтаваліся ўжо 3 тыдні да гэтага. Мне асабіста пішуць многія нашыя гледачы і пытаюцца, дзе адбудзецца гэтая сустрэча, куды ехаць. Людзі набываюць квіткі на самалёт, каб прылятаць з іншых гарадоў, каб сустрэцца са Святланай Ціханаўскай. Сапраўды нейкія велічэзныя чаканні дыяспары, вялікая зацікаўленасць. Безумоўна, так. Ну, адкажу на першае пытанне, адбудзецца гэта ў такім даволі сімвалічным месцы ўжо ў Сан-Францыска, потому што гэта адбудзецца на пляцы, як называецца, Эмбаркадера.
там адбываліся ўсе буйныя не толькі мітынгі беларускай суполкі на працягу года, мітынгі салідарнасці. То есть гэта мы лічым, што гэта ўжо наша месца. Мы вельмі задаволены, што ўлады горада Сан-Францыска дазволілі нам менавіта гэта месца. Вось. Гэта такая даволі велізарная пляцоўка, она знаходіцца ў даунтаун Сан-Францыска, так што знайсці нас там даволі проста будзе. Ну і наколькі я ведаю, што гэта месца для political rallies, то есть гэта менавіта месца выкарыстоўваюцца розныя, то есть ад БЛМ да Human Rights менавіта туды прыходзяць. Так што заўтра о 6:00, да, тыя, хто збіраецца, калі ласка, апранайцеся, вельмі цёпла, нягледзячы на тое, што мы падрыхтавалі 2 такіх вялікіх імбрыкі, вось, каб ніхто не замёрз, гарбаты, так што у нас будзе такой дваровы стыль, вось, дваровых такіх чаепітій, вось, але у Сан-Францыска будзе холодна, хутчэй за ўсё, бо гэта лета, а лета ў Сан-Францыска холоднае, вось, і паркоўка, то есть прыязджайце загадзя, каб знайсці месца для паркоўкі. Сапраўды, тое, што тут прахалодна, я чуў гэта на сабе сёння, моцны вецер, туман, холод, але, напэўна, спадзявацца варта гарачай атмасферы. Я гэтым нават не сумняюся, то есть мы падрыхтавалі для ўсіх такі невялічкі вялічкі сюрпрыз, вось, і вы ўсё гэта пабачыце, да, у нас вялікія спадзяванні, мы рыхтаваліся вельмі моцна, то есть у нас такая вельмі зладжаная, добрая каманда з некалькі дзесяткаў чалавек, валанцёраў, вось, які вось некалькі тыдняў мы штодзённа абмяркоўваем, што, як і гэтак далей, так што мы вельмі чакаем Светлану. Можа, крышачку прыадкрыем таямніцы, чаго чакаць? Чакаць прамовы ад Светланы, гэта безумоўна, пра гарбату я таксама ўжо распавяла, і мы, напэўна, не будзем такімі унікальнымі за ўсе гарады, але сімвалем нашай сустрэчы будзе велізарны бела-чырвона-белы сцяг, які пашылі дзяўчыны практычна год таму. Гэта 25 метраў, ён быў сшыты літаральна за 6 гадзінаў да мітынга. Гэта ўсё вельмі хутка адбывалася, якраз на першай хвалі, як толькі гэта 15 жніўня у нас быў велізарны мітынг, вось, і мы вырашылі, што мы абавязкова яго таксама разгарнем пад гімн пагоня. Надзея, гэта ўсё прыемныя рэчы, але робіцца ўсё не выпадкова, таму што мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі і сёння, і ў гэтыя хвіліны. І, напэўна, гэта пэўнае пасланне Беларусі і беларусам. Так, безумоўна, потому что я лічу, што беларусы дыяспары за Беларусію, яны ўзялі такую эстафету менавіта тых пратэстаў, тых масавых неверагодных пратэстаў восені 2020 года, і беларусы дыяспары годна нясуць гэта, потому что мы можем выходзіць, мы можем выносіць наши сцягі, мы можем моцна казаць «Жыве Беларусь» і стаять, адстойваць свае правы на свабоду і незалежнасць. Поэтому мы будем далей гэта працягваць рабіць да самай нашай перамогі, потому что нам усім вельмі баліць, мы кожны дзень чытаем навіны уже цэлы год, мы не можем спаць, як і ўсе беларусы, потому что часамі гэта роспач, часамі гэта радасць, часамі яшчэ штосьці, але самае галоўнае вот это вот пачуццё еднасці, якое зараз пануе, я бы сказала, сярод беларусаў, і тое, што прыязджае Светлана ў Сан-Францыска, боже, яшчэ ў верасні мінулага году это просто здавалася неверагодным, а зараз вось літаральна я ўсіх пабачыла, і вось заўтра пабачу людзей з іх камандай, поэтому я лічу, што гэта для нашай новай Беларусі вельмі-вельмі важны крок. Дзякую, Надзея. Спадарства Надзея Нортан, галоўная арганізатарка сустрэчы са Святланай Ціханаўскай у Сан-Францыска з дыяспарай. І я толькі дадам, што варта нам усім разумець, што калі людзі жывуць у замежжы, гэта не значыць, што яны далёка ад Беларусі. Ім таксама вельмі моцна баліць за тое, што адбываецца. Паколькі візіт Святланы Ціханаўскай пачаўся ў Сан-Францыска са спазненнем фактычна на дзень, то увесь рабочы графік быў перагледжаны і зменены. Але ўсё ж такі прэзідэнту Злучаных Штатаў не адмаўляюць, пагэтаму трэба было гэта зрабіць. Таму усе асноўныя сустрэчы замест серады перанесеныя на чацвер, а гэта азначае, што графік вельмі напружаны сённяшняга дня. Дыскусія пра IT
жыцці у новай Беларусі. Гэта таксама не выпадкова, калі спадарства памятаеце радкі з песні «Гэта Сан-Франциско, горад у стылі дыска», то гэта ўсё змяняецца. Гэта цяпер ужо горад айцішнікаў, горад інфарматыкаў, у тым ліку і беларускіх, якія вельмі вядомыя і тут, і вядомыя ва ўсім свеце. Сустрэча з беларусамі, якія маюць дачыненне да вялікіх тэхналагічных кампаніяў, гэта наступны пункт. Таксама выступ у Стэнфордзе, самы вядомы прыватны даследчы універсітэт ЗША. Дыскусія пра Беларусь. Сустрэчы з журналістамі. Таксама вядомыя асобы прыйдуць на сустрэчу і вячэру са Святланай Ціхановскай. Ну і, канешне ж, традыцыйны пункт праграмы гэта дыяспара. Чацвер гэта спадарства 17:30, 29 ліпеня, Эмбаркадера Плаза. Ужо пасля гэтага Святлана Ціхановская накіруецца далей у Лос-Анджелес. Сергей Подсасонны, Белсат, Сан-Франциско. Якімі будуць наступствы сустрэчы Джо Байдена і Святланы Ціхановскай, абмяркуем з вядомым палітолагам Валерыем Карбалевічам. Спадар Валерый, вітаю вас. Добрый день. Многія не чакалі гэтай сустрэчы, ўсё ж яна адбылася. На ваш погляд, чаму ў адміністрацыі прэзідэнта ЗША перадумалі? Ці, можа быць, прыслухаліся да крытыкі ў амерыканскіх медыях, альбо, можа быць, нейкая іншая прычына? Ну так, я думаю, под уздзеяннем и американских медиа, и неких лоббистов у Конгрессе. Справа в том, что по ситуации в Беларуси нема разноголосия великих поміж демократами и республиканцами. И тому такий лоббизм был супольный, суцельный. И это отыграло свою роль, и вырашили в Вашингтоне, что треба зробить такий символічний акт і провести таку зустрічу, яка б могла показать сусвету, что на самом высоком уровне Злочинные Штаты падтрымліваюць памкненні беларускага народа да дэмакратыі. Існавала таксама меркаванне, што Джо Байден не будзе сустракацца са Святланай Ціхановскай, каб не напружваць адносіны з Расіяй, тым больш перад гэтай сустрэчай прэзідэнт ЗША сустракаўся з Уладзімірам Пуцінам. Ці тут Расія нейкую ролю, на ваш погляд, адыгрывала вось у гэтай сустрэчы? Я не думаю, что Россия практично не спрабавала перашкодзіць гэтай сустрэчы. Тут Россия присутнічала в іншым плане. Сапраўды у США існуюць вялікія небяспекі, што моцны ціск на беларускі рэжым, на Беларусь можа падштурхнуць Беларусь да інтэграцыі з Расіяй. І такія перасцярогі ёсць. У гэтым сэнсе так сапраўды Расія прысутнічала небачна на гэтых, так сказаць, перамовах у Вашингтоне, якія цягнуцца ўжо амаль тыдзень. Фактор Расіі ўлічваўся, зразумела, Злучанымі Штатамі. Таму так я б сказаў, не наўпрост, не непасрэдна, а апасрэдавана Расія ўплывала на сітуацыю. Напэўна, вы назіралі, якую рэакцыю вызвала гэта нечаканая сустрэча для прыхільнікаў Святланы Ціхановскай. Усе соцсеткі былі запоўненыя фотаздымкам з Джо Байденам. На ваш погляд, які сэнс увогуле нясе гэтая сустрэча для прыхільнікаў пераменаў і для прыхільнікаў, уласна, самой Святланы Ціхановскай? Гэта маральная падтрымка ўсіх тых, хто выступае за перамены ў Беларусі, за дэмакратызацыю, за рух наперад. І в этом сэнсе гэтая сустрэча з Байденам мне падаецца даволі важнай. Плюс я думаю, што будуць нейкія практычныя вынікі. Гэта і падтрымка грамадзянскай супольнасці, падтрымка медыяў. Гэта відавочна. Будуць новыя санкцыі адносна афіцыйнага Мінска. Гэта таксама ўжо аб'яўлена. Это тое, што проста на паверхнасці знаходзіцца. Што можа быць яшчэ, тут цяжка пакуль дакладна сказаць.
Ці можна казаць, што гэтая сустрэча з прэзідэнтам ЗША паўплывала вось на пытанне беларускае, пытанне ў амерыканскай палітыцы? Ці ўсё ж такі сустрэлася б Ціхановская з Байденам, не сустрэлася б з ім? Вынікі гэтай паездкі былі б такімі ж самыя? Ну, ведаеце, я б не стал бы аддзяляць гэтую сустрэчу ўчарашнюю Ціхановскай з Байденам ад тых усіх перамоваў, якія Ціхановская і яе каманда ладзілі ў Вашынгтоне. І з сакратаром дзярждэпартамента, і з дарадцай прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы, з іншымі буйнымі чыноўнікамі, з уплывовымі кангрэсменамі. Я б разглядаў гэта ў сукупнасці ўсё гэта. Вось. І так, я думаю, што гэты візіт падняў беларускае пытанне на больш высокі ўзровень у шкале прыярытэтаў замежнай палітыкі Беларусі. Вось гэта галоўная выснова, яна падаецца мне даволі важнай. То бок варта чакаць больш такіх рашучых крокаў у адносінах да беларускага рэжыму з боку Злучаных Штатаў? Ну, вось увядзенне новых санкцый, так, это новыя крокі па спробам уплываць на афіцыйны Мінск. Наколькі яны будуць рашучымі, ну, трэба паглядзець. Трэба паглядзець, пакуль дзеянні дасюль Злучаных Штатаў былі, скажем так, даволі асцярожнымі. Якой рэакцыі, на ваш погляд, варта чакаць з боку афіцыйнага Менску, беларускай прапаганды і, канешне, з боку Крамля? Бо, па сутнасці, Святлана Ціхановская – гэта другі лідар на постсавецкай прасторы, які здолеў пасля Владзіміра Пуціна адпаведна сустрэцца з прэзідэнтам ЗША. Ну, рэакцыя беларускіх уладаў будзе, зразумела, негатыўная. Магчыма, афіцыйны Менск адкажа на гэта рэпрэсіямі супраць нейкіх кампаній амерыканскіх, магчыма, нейкіх структур, якія падтрымліваюцца Злучанымі Штатамі, ну, у прыватнасці, вось, Рада Свабода. Вось, то бок, узмацненнем рэпрэсій. Проста незразумела, чаму пагром Радыё Свабода адбыўся да візіта, якраз напярэдадні візіта, што, мне падаецца, актуалізавала беларускую тэму для афіцыйнага Вашынгтона. Вось. Ну, іншых рэакцый я тут не бачу з боку беларускага боку. Што тычыцца Крамля, я не думаю, што будзе некая рэакцыя. Ну, расійская прапаганда ацэніць гэта негатыўна. Магчыма, Крэмль яшчэ больш упэўніцца ў тым, што беларускі крызіс мае геапалітычнае адценне, што, скажем, на баку апанентаў Лукашэнкі стаіць Захад, а ў той час, калі Крэмль падтрымлівае Лукашэнку. Вось. Хаця з самага пачатку беларускі крызіс насіў такі унутрыпалітычны характар, але пасля, цягам гэтага году, сапраўды, ён набыў пэўнае геапалітычнае адценне, і сустрэча Ціхановскага з Байденам якраз, ну, неяк падкрэсліла, умацавала гэты працэс геапалітычнага размежавання. Ну, вось на гэта зверне ўвагу, мусіць, крамлёўскія кансультанты, крамлёўскія палітыкі. Ну, што гэта азначае ў практычным сэнсе? Пакуль цяжка сказаць. Спадар Валерый, вось Александр Лукашенко раней сустракаўся з двума амерыканскімі прэзідэнтамі, з Білам Клінтонам і з Баракам Абамам. Што праўда, гэта не былі перамовы, проста пратакольныя такія фотаздымкі, якія мы маглі назіраць у сеціве. Гэта была паўнавартасная, хоць і кароткая сустрэча Святланы Ціхановскай з амерыканскім прэзідэнтам, яна цягнулася 15 хвілін. Ці можам мы назваць гэтыя 15 хвілін, як зараз ужо ў сеціве многія ахарактарызавалі гэтую сустрэчу як гістарычную сустрэчу, на ваш погляд? Ну, гістарычная сустрэча, так, яна ўвайшла ў гісторыю, яна запомніцца ўсім, яна будзе ўплываць на працэс беларуска-расійскіх адносін, на ролю Беларусі ў замежнай палітыцы ЗША. Безумоўна, гэта сімвалічны крок, але ў палітыцы сімвалы маюць часам велізарную ролю. А ці дадаць гэта вагі
палітычнай вагі самой Святланы Ціхановскай і ейнай камандзе? Вагі у замежна-палітычным плане, магчыма, так. Замежныя медыі пра гэта пішуць цяпер і будуць яшчэ пісаць. Так, у заходнім свеце, магчыма, гэтая вага павялічыцца. А што тычыцца Беларусі, то не думаю. У Беларусі ўсё ўжо склалася, у Беларусі раскол адбыўся, у Беларусі ўжо абсалютная большасць людзей вызначыліся і ў адносінах да Лукашэнкі, да рэжыму Лукашэнкі, і ў адносінах да Ціхановскай. І в гэтым плане не думаю, што адбудзяцца нейкія сур'ёзныя перамены з-за гэтай сустрэчы. Дзякуй вам вялікі за гэту размову. За апошні год беларускія футбольныя фанаты ператварыліся з заўзятараў, а таксама з вулічных хуліганаў, то бок ультрас, у актывістаў на масавых пратэстах. Некаторыя з іх апынуліся за кратамі і цяпер з'яўляюцца палітвязнямі, іншым удалося з'ехаць за мяжу. Цяпер яны байкатуюць усе футбольныя мерапрыемствы, пакуль улада ў краіне не зменіцца. Чаму Лукашенко так баіцца футбольных заўзятараў? Глядзіце наш наступны сюжэт. Меня зовут Виталий, я долгое время являлся одним из лидеров ультрас и определенных хулиганских групп Минского «Динамо». Сейчас по вынужденной причине живу и нахожусь в Украине. Я уехал из Беларуси немного раньше, чем все остальные, так как за свою деятельность уже давно был на виду, и против меня неоднократно, а в 2016 году последний раз было возбуждено уголовное дело, абсолютно подставное. Вот, и в июле, в конце июля 2020 года меня предупредили. Так сказать, последнее предупреждение мне сделали, что если я на выборы не уберусь из страны, то меня ожидает не очень веселое будущее. Еще намного не веселее, чем оно было до этого. Люди, которые менее были запалены, менее под крючком. Некоторые, которые уже вот-вот находились под крючком, остались там, естественно, для того, чтобы в нужное время быть там вместе, все вместе. Как и в любой стране, ультрас-хулиганы – это активная часть, поддержка футбольного клуба. В данном случае наш футбольный клуб – это «Динамо Минск». Непосредственно, если так брать, внутри нашей кухни идет деление на ультрас-хулиганов, там обычных людей, обычных фанатов. Вот. Ультрас непосредственно отвечают за сектор, за его подготовку перед матчем, за ультрас-шоу. Есть определенный рейтинг футбольных хулиганов. Они выясняют отношения за пределами стадиона с использованием всяких боевых искусств. Ну, не между собой, а с другими клубами. Есть клубы, с которыми мы враждуем, есть клубы дружественные. Посмотрите, когда уже в республике были уничтожены все маломальские какие-то организованные группы молодежи, политически ориентированные, такие как, ну, там, оппозиционные. В принципе, когда уже там все понятия с районов были убраны, да, когда район уже там не мог по себя представлять какую-то силу, вот, как таковой. То есть я там говорю про обычные там бригады там, пацанов там и прочее, то только, в принципе, футбольные фанаты остались единственной сплоченной массой людей, которые могли там в течение часа-двух собрать там 60-70 спортивных ребят там, ну, в Минске
и дать отпор кому угодно. В определенных местах именно ультрас, объединенные силы разных футбольных клубов, были вместе и пытались как-то противостоять властям. Вот. Но за неимением опыта, за неимением подручных каких-то средств, необходимых на эти все дела, должного противостояния не произошло. Множество СМИ сейчас уже, особенно здесь это чувствуется, в таких пролиберальных СМИ мы в основном выступаем как фашисты, нацисты там, и прочее, прочее, прочее. Основная идеология – это честь, любовь к своему клубу, дружба, взаимовыручка, помощь. Все эти добрые качества, которые дали нам боги, так или иначе приводят к любви к своей стране, любви к своей истории, любви к своему языку, любви к своей идентичности, да, как бы там сейчас там не все не пели песни, но мы являемся, любим прежде всего все свое, свою культуру, себя, и я думаю, многие из парней, у которых уже есть дети, также воспитают своих детей. Это были усе навіны на сёння. Дзякуй за ўвагу, беражыце сябе і сваіх блізкіх.